Беларусь выратуе Расею ад бензінавага крызісу. Уявіце сабе, Расія адна з найбуйнейшых нафтавых дзяржаў свету. Але ў 25-м годзе яна пачала масава купляць бензін у Беларусі. Гучыць як жарт, праўда? Але гэта рэальнасць. Пасля атак дронаў на расійскі НПЗ і рамонтаў заводаў у Расіі пачаўся дэфіцыт паліва. І тады дапамога прыйшла ад Беларусі. Толькі за 11 месяцаў Беларусь прадала Расіі больш за 220 тысяч тоннаў бензіну. А цяпер самае цікавае. Беларусь вырабляе каля 3,5 мільёнаў тонн бензіну ў год. А сама спажывае прыкладна 1,1 мільёна тонн. Здавалася б, вось яна, залатая жыла. Але не спяшайцеся. Расія спажывае больш за 40 мільёнаў тонн бензіну ў год. А гэта значыць, што нават калі Беларусь аддасць Расіі абсалютна ўсё паліва і сама застанецца без бензіна, яна закрые менш за 10% частку патрэбаў расійскага рынку. Таму адказ просты. Беларусь можа дапамагчы Расіі, але забяспечыць яе цалкам ніколі.